Куця, морозно, хмурновато, стяжок подкидывая заузято. Снег на куцю, грибы на лето. Такая ж матчина примета. А стежки черной ягод много. Ну и за гэта хвала Богу. А якія ж матчыны намеры наконт куці, наконт вячэры. Ох, гэта дзецям знаць цікава. Калі якая будзе страва, у якім ліку, якім парадку, што на канцы, а што ў пачатку. А ў маткі ўсё абмеркавана, і ўсё прадумана ад рана. У хаце добры лад і згода, як патрабуе і прыгода. Паважнасць вечара святога, не ўчуеш слова ты благога, і ўсе прыбрались і памылись. Міхал з Антосем падгалілись і парасчэсвалі чупрыны. Ну, засцілайце стол, мужчыны, і стол той гуртам прыбіраюць, настольнік белы падымаюць, на стол растрэсваюць мурог, на сене школі ж быў сын Бог, і роўным пластам засцілаюць, сянцо брусам закрываюць. За стол садяцца ўсе ў парадку і перад сабой кладуць аладку, дядэльцы, лыжкі разбіраюць і стравы першыя чакаюць. Ты, брат, глядзі, не ашукайся, не надта зразу накідайся, бо потым шчыра пашкадуеш, калі жывот свой не піцуеш. Чым дальш, смачнейшыя патравы, і многа іх, і ўсе цікавы. І вось вячэра зачалася. Спыніцца мушу я на квасе, ён колер меў чырванаваты. Тут быў таран, мянёк паўзаты, шчупак, лінок, акунь, карась, каўбок і ялец, плотка ясь, яшчэ засушаная з лета. Але не ўсё яшчэ і гэта, а здобренька вас быў і грыбамі, выключна ўсё баравічкамі, цыбулька, перчык, ліст бабковы. Ну, не ўсіські, каб я здаровы. Пільнуй, цішком скажу між вамі, каб язык не ўцёк часамі. За квасам елі верашчаку, а потым блінчыкі на маку, а там ламанцы простакі з пшанічнай добрыя мукі. Ламанцы ў іх такі салодкі, ламанцы ў іх ну як калодкі. Так добра макам прыняліся, у рот положыш, абліжыся. За простачкамі шлі кампоты, кісель з медовую сытою. Вячэру скончылі куцёй. Або ўжо елі без ахвоты, абы падатак тое даць, стары звычай ушынаваць. І после гэтакай вячэры жывот выпучвае без меры, а за стола як уставалі, то нават трохі і стагналі.